Сёння падчас сустрэчы з намеснікам міністра замежных спраў Польшы мы таксама размаўлялі і пра важнасць стратэгіі для Беларусі. Стратэгіі, у якой лідарам важна, каб была Польша. Бо менавіта Польша гістарычна, культурна, вельмі моцна звязана з Беларусю, з беларускім народам. Польша з'яўляецца суседам Беларусі, мае сумесную мяжу. Мы ведаем, якія праблемы ўзнікаюць у сувязі з тым, што ў Беларусі пануе рэжым Лукашэнкі. Гэта таксама стварае праблемы для нацыянальнай бяспекі Польшы. І важна, каб Беларусь была незалежнай дэмакратычнай еўрапейскай краінай, якая будзе донарам стабільнасці, а не дэстабілізаваць сітуацыю ў гэтай частцы Еўропы. Мы казалі пра тое, што важна рабіць усё, каб не пераўтварыць Беларусь у паўночную Карэю, каб не закрываліся межы, каб людзі маглі камунікаваць. Так, на жаль, ідзе вайна. Тое, што мы бачым сёння, тыя праблемы, якія ўзнікаюць для нас, для беларусаў, звязаны менавіта з тым, што гэту вайну ініцыявала Расія, і гэту вайну падтрымлівае, надалей падтрымлівае рэжым Лукашэнкі. І гэты дакладны мэсэдж і ацэнку ён атрымаў падчас Вашынгтонскага саміта 75-годдзя стварэння НАТО. Калі рэжым Лукашэнкі адмовіцца ад падтрымкі Расіі, адмовіцца аб падтрымцы агрэсіі расійскай супраць Украіны, тады і будуць адмывацца змены. Таму віна за ўсю тую сітуацыю, якая склалася сёння, менавіта на баку асабіста Лукашэнкі і яго памагатых, якія менавіта займаюцца рэпрэсіямі ўнутры краіны і падтрымліваюць агрэсію супраць суседняй дзяржавы Украіна.